Добрый вечер, шановні телеглядачі. Ми раді знову зустрітися з вами у телекав'ярні «Вечірній Віцебск». Всім добрий вечір, вітаю тебе, Сержук. Добрый Заўсёды вечер, Иван. прыемна цябе бачыць. Вось ведаеш, мы з табой знаёмы уже не першы год. І я ведаю, што ты шмат гадоў жывеш нават у Віцебску. Вось што карыснага... Самого свайго нараджэння. А, вось як. Што карыснага ты зрабіў для Віцебска? Карысна. Ну, па-першае, я... Ты нарадзіўся, гэта мы ўжо ведаем. Ну, гэта такое спрэчнае пытанне, ці карысна гэта, ці не для планеты. Па-першае, я не пакідаю смецце, ну, вось, недзе там на ходніках. Па-другое, акрамя тэлебачання, ёсць жа яшчэ праца, так, і я праводжу мерапрыемствы для дзяцей. Я лічу, што гэта, ну, не галоўнае, але гэта карысная справа. Здзівіў ты мяне. Здзівіў. Тады сустрэчнае пытанне адразу да цябе. Вось я прапаную. Не, пачакай. Ці ўзнікалі ў цябе, напрыклад, ідэі нейкія, як больш насычыць жыццё горада? Ну, падчас, напрыклад, святаў, той жа славянскі базар, дзень горада, ці вось, ну, іншы нейкі дзень, вось у цябе ўзнікае ідэя, нешта трэба палепшыць. Было такое? Ну, пакуль усе ідэі, якія ўзнікаюць, яны арыентаваны толькі на мяне, і каб мне было цікава на гэтыя святы. Ну, я не ведаю нават, што можна такого прапанаваць, каб усім спадабалася, каб усе захацелі далучыцца. Мне здаецца, што вось людзі, якія умеюць нават вось нешта рабіць нейкія прапановы, ну, трэба радзіцца нават такім чалавекам. Вось нельга нешта прыдумаць і прапанаваць, чаму б не. Ну, давай сёння паглядзім, ці трэба нарадзіцца, да, госці нам у гэтым дапамогуць, але пакуль што паглядзім афішу, што на сённяшні дзень адбываецца ў нашым горадзе. Золотое кольцо Витебска Двина приглашает на выставку живописи клуба самодеятельных художников «Контур» 12 месяцев. В 2017 году клубу «Контур» исполняется 70 лет. Для художников клуба это возможность принять активное участие в культурной жизни города. В одной экспозиции участники народного клуба «Контур» представят зрителю сразу все поры года – зиму, весну, лето и осень, а также образы людей, живущих в окружающей их природе. Выставка открыта с 10:00. Витебский краеведческий музей приглашает на выставку 3D-картин «Иллюзиум». Зрители ожидают интерактивные картины, оживающие в объективах фотокамер, поэтому съемка не только не запрещена, но и является неотъемлемой частью выставки. В экспозиции представлены незавершенные картины, и главным персонажем каждого полотна становится именно посетитель выставки. По картинам можно и нужно ходить, сидеть, лежать, принимать самые замысловатые позы, воплощая собственную режиссерскую задумку. Выставка открыта с 10:00. В театральной гостиной Национального академического драматического театра имени Якуба Колоса пройдет спектакль в жанре психологического триллера «Я вольный» по роману Амелины Томб в постановке Александра Дольникова. К одному из пассажиров в парижском аэропорту посаживается некто месье Текстор Тексель и начинает неприятный откровенный разговор о своей жизни. Слово за словом герои погружаются на темное дно человеческой сути, открывая двери, которые, возможно, не стоило открывать. Начало спектакля в 19:00. Вось такія мерапрыемствы адбываюцца ў нашым горадзе. А што яшчэ будзе сёння, даведаемся з нашай размовы, таму што ў нас у гасцях творчы, вядомы ў горадзе такі тандем, я б сказаў, гэта Владзімір Булаўскі, каардынатар грамадска-культурніцкай кампаніі «Будзьма беларусамі» па Віцебскім рэгіёне, і Віктар Глушын, першы сакратар Віцебскага абласнога камітэта грамадскага аб'яднання «Беларускі рэспубліканскі саюз моладзі». Вось як. І я думаю, што калі мы папярэдне размаўлялі, да, пра моладзевыя ініцыятывы сёння у нас пойдзе гаворка у першы час нашай сустрэчы. Так, я думаю, што давайте пачнем з таго, што кірмаш праектаў, так? Кірмаш праектаў, з чаго ўсё пачыналася? Як узнікла ўвогуле гэтая думка аб'яднацца вось «Будзьма», так, і Беларускі саюз моладзі рэспубліканскі? Ну, давай я, напевно, почну, поскольку идея належит как раз компании «Будььма белорусами». С 2012 года мы проводим по всех регионах Беларуси. Спочатку это были великие областные центры, потом больше дробные города. Проводили открытые дискуссии на широкое коло питань.
То есть агульная тэма гэта была культура, але мы спрабавалі пашырыць разуменне культуры, што гэта не толькі нейкая мастацкая частка, это культура спорту, культура Не толькі гэты стэрэатып, што просто горад мастакоў і ўсё. Вось. І у тым ліку мерапрыемствы праводзіліся ў Віцебску, і з 2013 года у нас праводзіўся кірмаш праектаў. Гэта фармат такой адкрытай прэзентацыі нейкіх крэатыўных ідэй. То есть мы папярэдне збіралі ініцыятывы, заклікалі гараджан, заклікалі нейкіх лідараў меркаванняў для таго, каб яны дасылалі свае праекты і адбіралі лепшыя. Адбывалася грамадская прэзентацыя, на которую запрашаліся СМІ, прадстаўнікі гарадскіх уладаў, прадстаўнікі бізнесу, і супольна вырашалі, якія праекты былі лепшымі з адабраных, і супольна потым гэта ўсё рэалізоўвалі. На дадзены момант у Віцебску было праведзена 7 кірмашоў праектаў. Ужо 7. Так, ну вось і з гэтым праектам Владзімір тады яшчэ прыйшоў, калі я працаваў у аддзеле культуры гарвыканкама. І начальнік аддзела культуры Наталя Шаяно гэту ідэю падтрымала. І вось з тых часоў кірмаш праектаў пачаў праходзіць вось менавіта і накіраваным на свята горада. Ёсць дні горада, які трэба насычаць нейкімі мерапрыемствамі, ёсць гарадскі план, аднак ініцыятывы моладзевы, ініцыятывы нашых зацікаўленых людзей таксама падтрымліваюцца на гарадскім узроўні, ну і на абласным узроўні. Мы робім адную справу, магчыма, не заўсёды разам, аднак мэта ў нас адна, каб культурніцкае жыццё горада Віцебска было насычана. Ну не было такога, да, што ай, ну што яны там лезуць са сваім прапановам? У нас сваіх хапае людзей, якія там творчыя, да, у нас придумалі, план ёсць. Не, я могу сказаць проста, што першыя кірмашы праекту, яны былі праведзены на нейкіх нефармальных пляцоўках, і проста бачны падыход людзей да рэалізацыі сваіх прапаноў. Гэта вядомы на ўвесь горад праект «Віцебск. Папулярнае мінулае», который быў выдадзены ў фармаце паштовак, у фармаце зборніка электроннага па гісторыі Віцебска. Гэта вядомы праект «Забаўлянкі для янкі», калі цягам года амаль што былі праведзены адукацыйныя заняткі для бацькоў, которые хочуць выхоўваць сваіх дзетак па-беларуску. Вось. І потым, калі ўжо ў 2014 годзе мы прапанавалі фармат кірмаша праекту «Гарадскія святы», бо там, насамрэч, не толькі дзень горада, бо мы там уключалі ўсе святы гарадскія, которые вось у летні такі цёплы перыяд адзначаліся. І з 2014 году прайшло 3 кірмашы праектаў, і зараз распачынаецца новы. Што чакаеце ад новага вось кірмаша праектаў? Скажам так, ужо ж ёсць нейкія праекты, якія рэалізаваны і сталі, ну вось не аднойчы правялі, да, ну быў нейкі праектцік, прайшоў на дзень горада і ўсё забыліся. Якія праекты ўжо ёсць, якія стала, ну можна сказаць, і працуюць, таму што гэта праца таксама неверагодная. Якія ўжо праекты некалькі год? Што з іх ёсць? Што ты запомніў? Ну, я запомніў, мне запомнілася, ёсць адна з пляцовак, гэта Цэнтр сучаснага мастацтва, дарэчы, на Толстого 7. Так, Толстого 7, там ёсць іх будынак, і вось маркеты, якія праходзілі пад назвамі «Барадулінкі», якія праходзілі не толькі на свята горада, аднак і ўвосень, так, і на іншыя мерапрыемствы, і на славянку, так, яны таксама добра праводзяцца. Вось, і гэта цікава моладзі. Ну, напэўна, мне запомніўся, на жаль, ён пакуль што не стаў вось такім, ну, шматразовым. Гэта фестываль футбольнага фрыстайла «Вежа». Вось гэта было яркае мерапрыемства. Ну і фэст паветраных змеяў. Ну і я хочу сказаць, што ёсць жа праекты, якія мы падтрымліваем, якія з'явіліся яшчэ да кірмашу праектаў. Напрыклад, ужо у 24-й раз у нас у гэтым годзе будзе турнір па інтэлектуальных гульнях «Кубак княгіні Вольгі». Ну, гэта таксама вось такі сталы праект, які прапанавалі людзі, і ён прыжыўся, і вось да сённяшняга дня ён падтрымліваецца. Там же і вядомыя таксама знатакі прыязджаюць. Так, гэта цікава. А вось магу я запытацца, калі я правільна памятаю,
трэба не толькі было прапанаваць праект, але таксама ім займацца, трэба было быць яго нават куратарам, арганізатарам, вы толькі дапамагалі, так? То есть гэта было не толькі прапанаваць ідэю і пусціць усё на самацёк. Не, трэба было самому чалавеку гэтым займацца. Я хочу сказать, что придумал, вядзі, і трымай адказнасць за гэта. Дазвол ёсць, я але просто сам ужо. хочу дакладней, што сам кірмаш праектаў гэта пляцоўка, да, для прэзентацыі. Гэта пляцоўка, на которой запрашаецца вялікая колькасць людзей, которые змогуць прыцягнуць увагу да канкрэтнай ініцыятывы, да канкрэтнай ідэі. А наконт таго, што людзі прапаноўваюць, гэта, напэўна, Віктор лепш скажа, як чалавек дасведчаны ў працы аддзела культуры. Ну я скажу так, калі ты заяўляешся, калі ты ёсць у гарадскім плане, цябе ўжо прасцей рэалізоўваць свой праект. Аднак, канешне, хацелася б, каб людзі былі ініцыятыўныя не толькі ў прапановах, таму што ты прынёс ідэю, такіх людзей многа, вельмі многа. А хто за цябе будзе гэту ідэю рабіць і рэалізоўваць, гэта ўжо іншае пытанне. Таму хацелася б, што калі чалавек гэта прыдумаў, ён збірае сабе каманду аднадумцаў, і гэтая каманда ўжо гэты праект рэалізоўвае. Але вы дапамагаеце гэтую каманду сабраць? Я могу сказаць, па досведу 14-15 гадоў, то людзі каманды набіраюцца непасрэдна падчас прэзентацыі. Самы яскравы прыклад... Хто зацікаўлены, ўжо яны далучаюцца да гэтага праекта. Самы яскравы прыклад, які Віктор згадаў, гэта турнір па футбольным фрыстайле «Вежа». Абсалютна зненацку быў знойдзены адзін з лепшых фрыстайлістаў у Віцебску, аказваецца, ён знаходзіўся. Ён марыў правесці турнір. Мы дапамаглі яму зрабіць прэзентацыю, запрасілі на кірмаш праектаў, ён яе прэзентаваў, у зале сидзеў маркетолог Белвеста. Зацікавіўся ідэяй, Белвест быў афіцыйным спонсорам всяго турніру, аддзел культуры падтрымаў пляцоўкай і электрыцтвам. Мерапрыемства праводзілася ў парку пераможцаў на 5 ліпеня ў рамках святкавання Дня незалежнасці і сабрала больш за 1000 чалавек за 4 гадзіны. І на той момант все ўдзельнікі і суддзі з розных краінаў, яны казалі, што гэта быў лепшы турнір, который быў праведзены ў Віцебску. А ў Віцебску дагэтуль увогуле нічога падобнага не існавала. Гэта азначае, прабач, што не абавязкова, што ўсе праекты павінны быць бюджэтныя, так? Што можна заўсёды знайсці таго, хто дапаможа. Галоўная адмазка, грошаў няма, да? Яна заўсёды грошаў няма, а нікому не патрэбна, да? Часу не хапае, глядзіце, тут я магу сказаць, што ёсць некалькі падыходаў. Па-першае, калі ты фармуеш нейкую ініцыятыву, ты думаеш, што табе патрэбіцца на яе шмат грошай. Любое там шмат выдаткаў. А што, гэта не так? Вось. Насамрэч, там ёсць нейкія рэчы, которые можна взяць там у сяброўскіх установаў, арганізацый, там праектары, экраны, гукузмацняльная апаратура, электрыцтва, там яшчэ нешта. Калі праект уже бюджэтны, то можна папрацаваць са спонсорамі, частка якіх заўсёды прысутнічае на кірмашах на адкрытых прэзентацыях. Яны таксама зацікаўлены, так? Безумоўна. Напрыклад, вось Віцьба, кандыдзірскі камбінат увесь час падтрымлівае маркеты сваёй прадукцыі, проста шыкоўна, што мы можам там прадоставіць такую магчымасць, нам не трэба закупаць нейкія там свае рэчы. Альбо зараз самая папулярная рэч гэта краундфандинг. Это народны збор сродкаў на канкрэтную ініцыятыву, і яна вельмі цікавая тым, што кожны чалавек адчувае датычнасць да рэалізацыі гэтага праекта, нават калі ён фізічна ў гэтым не ўдзельнічае. Добра, хто можа падаць заяўку на гэты кірмаш праекту? Вось зараз нас глядзяць людзі, хто? Ці ёсць нейкія ўзроставыя абмежаванні? Не ведаеш, хто гэта? Вось хто можа падаць заяўку на гэты кірмаш праекту? Школьнік, студэнт, пенсіянер. Сяржук нават. Сяржук. Асобная ўзроставая катэгорыя. Сяржук. Я за Доўгушева аддаваўся са спёўным сходам. Так было. Я ввогуле, конечно, хацеў бы значыць тэму, просто каб было вось... Мы размаўлялі перад перадачай з Віктарам таксама. У апошнія некалькі год все часцей і часцей імпрэзы культурніцкія, яны адбываюцца на вулічных прасторах. І на адкрытых, і на закрытых. І фактычна ідзе пераасэнсаванне ролі гарадскіх прастораў у горадзе. Крыху тавталогія, але варта пазначыць. І
Таму тэма сёлетняга кірмаша гэта вось якраз гарадскія прасторы. І мы запрашаем вось гэтай ініцыятывы перш за ўсё скіраваць на пераасэнсаванне таго, што ёсць у горадзе. Тое, што, напрыклад, робіць там у фармаце свята ветру альбо ў фармаце мінулагогодняга урбаністычнага форума прастора, который прайшоў у парку Фрунзе і зусім па-іншаму паказаў, якім чынам гэты парк можа выкарыстоўвацца. А наконт, хто можа падаваць, любы неабыякавы жыхар Віцебшчыны, калі ён асэнсоўвае, што ён будзе весці гэтую ініцыятыву ад А да Я. Можна і не толькі Віцебшчыны. А гэта ўжо да іншых каардынатараў. Хто любіць Віцебск. Гэта просто Віктор, як прадстаўнік абласнога камітэта, так? Я Я ж кажу, адразу думаю, Віцебшчына, не да. толькі пра горад ужо. Тут вельмі важна зразумець, што, ну, па-першае, у нас ёсць таймінг, мы вось фактычна сёння першы раз абвяшчаем пра адкрыты збор прапановаў, і который мы будзем працягваць да 23 красавіка. І, значыць, 4 траўня, 4 мая адбудзецца публічная прэзентацыя. Месца мы пакуль вызначым, таму што хочацца ў гэтым годзе яно зрабіць крыху так. Размахнуцца. Ну, не тое, каб размахнуцца, паказаць статуснасць і значнасць ініцыятывы для горада. Бо гэта ўжо такая падзея, а не проста нейкая тусоўка заклапочаных гарадскімі праблемамі. Глядзіце, калі так умоўна кажучы, у мінулым сезоне так існаваў такі праект, як творчы чацвер. Так, распавядзіце крыху пра яго і ці плануецца нешта такое далей? Здаецца, адзін раз быў, вось Уладзімір вёў гэты праект, там ён распавядзе пра яго. Я так разумею, што гэты праект, які дапамагаў зноў-такі з рэалізацыі вось гэтых ініцыятыў. Крышачку была і іншая мэта праекту. Зноў ж такі праз тыя працэсы, которые пачаліся, скажем, у 13-14 годах, калі вось Віктор працаваў у аддзеле культуры і которые працягваюцца зараз. Галоўная мэта, мне здаецца, давогуле гарадской культуры — гэта камунікацыя. Бо нам яе вельмі не хапае паміж рознымі установамі, паміж рознымі ініцыятывамі. І супольная рэалізацыя праектаў, накіраваных на развіццё гораду і перш за ўсё на магчымасць рэалізацыі ініцыятыў моладзі. Бо Віцебск студэнцкі горад, вельмі шмат моладзі з'язджаюць. Ты можаш гэта пацвердзіць. І творчы чацвер якраз была ініцыятыва, накіраваная на знаёмства дзяржаўных установаў культуры і адукацыі з нейкімі грамадска значнымі сацыяльнымі, адукацыйнымі альбо культурніцкімі ініцыятывамі, которые ёсць у горадзе. Это не абавязкова моладзевы. Але па выніках праекта было праведзена 8 ці 9 прэзентацый на музычнай гасцёўні на першым паверсе аддзела культуры. І было рэалізавана 15 ініцыятыў цягам 2016 года. І вот зараз, напрыклад, у Віцебскім цэнтры сучаснага мастацтва на Толстого 7 адбываецца выстава, адна з выставаў па выніках праекта «Віцебская айдэнтыка». Праект накіраваны на стварэнне брэнда горада. Вось трэба тлумачыць, таму што айдэнтыка, такое слово новае. І вынікі творчых чацвяргоў, фактычна гэта фармат такога маланкавага кірмаша праектаў. Калі кірмаш праектаў збірае вялікую прэзентацыю, гэта 7-8 праектаў, гэта вялікая колькасць запрошаных экспертаў, то творчыя чацвяргі, яны былі, скажем, больш колькасці іх было. Яны часцей адбываліся, што чацвер складана збіраць увесь час 100 чалавек на мерапрыемства. І вынікі з усімі механізмамі дзеяння супрацы паміж установамі дзяржаўнымі і грамадскімі ініцыятывамі былі разасланы ва ўсе установы культуры, аддзелы культуры Віцебскай вобласці. Я у Віктора прасіў яшчэ памятную базу. Зараз глядзіце, кірмаш праектаў «Гарадскія прасторы». Якую перавагу якім праектам будзеце аддаваць? Забаўляльным? Каб больш радасці для горада, ці адукацыйным? Ці гэта можна спалучаць і будзе ўвага нададзена і тым, і тым? Ведаеце, мне здаецца, што тут ёсць такая
прамая карэляцыя, яны павінны быць без адукацыі, не будзе вось гэтых праектаў, якія потым забаўляльныя, якія выходзяць у народ у масы і прыцягвае гэты народ да культуры Віцебска. Людзей трэба вучыць, і такія праекты таксама былі, і лекцыі чыталі, добра ведаеце. Вось, таму праекты патрэбныя розныя. І розныя праекты, я думаю, будуць падтрыманы. Глядзі, тут яшчэ такая рэч, што ніводнае мерапрыемства, да, яно не рэч у сабе. Напрыклад, свята ветру, которое праводзіцца на базе парка Мазурыны, яно спалучае ў сабе адразу некалькіх ініцыятыў. То есть гэта і фестываль паветраных змеяў, гэта і лекцыі ад праекта «Наука вне себя», гэта і кароткаметражныя фільмы ад фестываля «Сінема перпетум мобілі», гэта і маркет. Я так разумею, на розных пляцоўках, але аб'яднаны пад адным фестывалем. І чаму вось менавіта тэма гарадскай прасторы, да? Таму што такія нейкія крэатыўныя ідэі, яны дапамагаюць прыцягнуць да ініцыятывы тых людзей, которые могуць не прачытаць гэта ў інтэрнэце, не пабачыць на тэлеканале Віцебск, не прачытаць газеты, але будуць ісці міма, як мы рабілі першую гарадскую фотосушку ў скверы Маяковскага, да, людзі ўвогуле не бачылі, што гэта такое. І проста хадзілі, здзіўляліся і дзякавалі за тое, што можна было. Ну вось ізноў-такі, калі працягнуць, ці ёсць такія задумы, каб падключаць установы адукацыі не толькі нашай вышэйшай навучальнай установы, так, але і школы, і вось сярэднія спецыяльныя таксама задзейнічаць. Я думаю, гэта пытанне больш да Віктара. Ну, вы ведаеце, у нас ёсць добры вопыт ужо ў працы з установамі адукацыі, і, дарэчы, недзе падобны праект Беларускага рэспубліканскага саюза моладзі «100 ідэй для Беларусі». Там актыўна ўдзельнічаюць нашай установы адукацыі. Аднак там больш зацікаўленасць у тых праектах, якія фінансава накіраваныя. Сацыяльныя праекты там таксама ёсць. І вось гэтыя праекты устаноў адукацыі можна таксама прыцягваць для таго, каб яны рэалізоўваліся на вуліцах нашага горада. Вось, таму установа адукацыі – гэта вельмі вялікая база, з якой трэба працаваць, трэба прыцягваць, і іх трэба зацікаўліваць. Таму што у іх ёсць таксама і досвед у тым, як рэалізоўваць некаторыя праекты. І некаторым установам ужо ў межах сваіх будынкаў цесна, яны гатовыя выйсці на прастору горада. Які быў, ну вось за гэты час, колькі ўжо існуе кірмаш праектаў, які самы неверагодны праект і, скажем, можа, баяліся, не атрымаецца, але ён атрымаўся? Ці можа ён яшчэ, который ён толькі ў задуме, вось самы такі вар'яцкі, можа даже сказаць? А вось можна я скажу. Вось я вельмі хваляваўся, таму што калі Сяржук прэзентаваў спеўны сход, вось я вельмі хваляваўся, таму што я не вельмі зразумеў, як усё гэта будзе, аднак тыя водгукі, якія потым былі ў людзей, як гэта было ўсё крута і цікава, ну вось гэта, напэўна, самы такі неверагодны праект. Я разумею, што, можа, для Мінска гэта і ўжо звычайная справа. Таму што яны ж там ходзяць паўсюль, па батанічным садзе, па вуліцах, там спяваюць. А для Віцебска гэта вельмі цікава. Гэта вельмі цікава і вельмі спадабалася людзям. Давайте, можа, зараз нагадаем, ці ёсць нейкія абмежаванні для тых, хто зараз нават захоча паўдзельнічаць, ну, каб гэты праект... Галоўнае, я так разумею, каб людзі не саромеліся і ішлі самымі... Можа, ім здаецца, гэта нейкая, ну, такая... задума, да, вар'яцкая, думаю, ой, не панясу. Пераканайце, што нясіце ўсё, а там разбярэмся. Там ёсць патрабаванні да прэзентацыі, як трэба прэзентавацца, тэхнічныя ўжо чытаць. Резюме. Кірмаш праектаў гарадскай прасторы збірае ідэі для гарадскіх святаў, которые адбудуцца у вясновы летні перыяд. Гэтыя ідэі і прапановы, яны могуць быць абсалютна рознымі, але аўтар праекта мусіць усведамляць, што ён і будзе рэалізатарам гэтага праекта, і за яго ніхто не будзе рабіць гэтую працу. Ёсць дэдлайн, то есть ад сённяшняга дня мы прымаем прапановы да 23 красавіка на пошту kirmash.vitebsk@gmail.com.
альбо любы жадаючы можа напісаць на адрас аддзела культуры Віцебскага гарвыканкама, альбо звязацца проста з намі, як бы і прапанаваць нейкую ідэю, мы дапаможам яе аформіць. Ёсць патрабаванні да прэзентацыі, ну, звычайна гэта 7-8 слайдаў, дзе чалавек распісвае сваю ідэю, калі ён хоча яе рэалізаваць, што яму для гэтага патрэбна, бюджэт, каманда. І калі яго ініцыятыва праходзіць папярэдні адбор, тому што, напрыклад, у 2014 годзе было даслана больш за 30 заявак, мы адабралі толькі 7, але мы з тымі людзьмі працягвалі працаваць, і яны дапрацавалі свае праекты і рэалізавалі іх у наступным годзе. А калі ініцыятыва пройдзе адбор, за 2 тыдні да прэзентацыі мы звяжемся з прадстаўнікамі гэтай ініцыятывы і запросім іх на адкрытую прэзентацыю, якая адбудзецца 4 мая. Адпаведна, мы запрашаем не толькі актыўных, перспектыўных, але і тых людзей, которые могуць далучыцца да нейкай каманды. Не быць кіраўніком, але быць карысным. І, адпаведна, запрашаем всіх патэнцыйных спонсораў, которым цікава развіваць гэты горад, цікава развіваць гарадскія прасторы Віцебска да супрацы з гэтымі ініцыятывамі ў рамках кірмашу праектаў. Ну вось, так што не саромцеся, прыходзьце. На гэтым з кірмашамі праектамі размова у нас скончылася. Адразу скажу, што далей у нас пойдзе размова пра магдыбургскае права, і у нас будзе вельмі цікавы ролик. Віктару адразу кажам дзякуй, што знайшоў час. Так, і магдыбургскае права, я думаю, ну так хуценька, хаця перад роликам 30 секунд нам Уладзь раскажа, што, калі. Праект «Магдыбургскі Віцебск» быў прэзентаваны ў рамках творчых чацвяргоў у мінулым годзе. І мы спадзяемся, што ён стане традыцыйным праектам для Віцебска. Сёлета мы святкуем 420 год юбілею надання віцебскага магдыбургскага права, і падрыхтавалі такі промо-ролик, які, здаецца, крыху асвятляе некаторыя падзеі з гісторыі Віцебска таго перыяду. Добра, давайте паглядзім ролик і потым зноў вернемся ў студыю. Ну, вось такі цікавы, я думаю, ролик, і ўжо заінтрыгавалі мы нашых гледачоў, што ж будзе такое адбывацца. У нас новы госць у студыі, але не першы раз ужо ў нашай студыі, канешне ж, гэта Макар Бабенка, кіраўнік Народнага клуба гістарычнай рэканструкцыі Варгенторн, дзяржаўнай установы Цэнтр культуры Віцебска. Вось так. Добрый день. Добрый, так, вечер, уже у нас вечер. Я існую поза межамі часу. Добра. Ну вось паглядзелі ролик «Магдыбургскае права». Давайте, можа, пачнем з таго, чаму дагэтуль, скажем, ну, не надавалі такой увагі гэтаму святу, вось, магдыбургскаму праву. Што натхніла, чаму непасрэдна вось гэтая падзея у нас пераўтвараецца зараз у значны такі праект? Мне ёсць прапанова спачатку распавесці, можа, пра ролик. Давайте пра ролик. Вось выканаўца галоўнай ролі. Это першая спроба такі
візуалізацыі віцебскай гісторыі на такім узроўні. Падрыхтаваў малады аператар віцебскі Антон Яковлеў. Ідэя як бы ўзнікла абсалютна спантанна. Просто абазначыць нейкія такія сімвалы Магдебурга-Віцебску сучасныя. Гэта ратуша, гэта герб, гэта строі таго перыяду. І якраз здымкі адбываліся літаральна тыдзень таму. Мінулы выход. Хуценька вы яго зрабілі. Так, і клуб гістарычнай рэканструкцыі Варгенторн, яны актыўна далучыліся. Па меры магчымасці прасоўваем. То бок вось гэтае адзенне, якое, Макар, і на табе, гэта адпавядае... Гэта там быў паказаны строй шляхетна-мешчанскі на першую палову 17 стагоддзя і строй еўрапейскага найміта. Прынамсі гішпанскага, который тут таксама вельмі актыўна прымалі ўдзел у розных гэтых перыпетыях і ваенных розных дзеяннях у гэтыя часы на тэрыторыі Вялікага княства ў тым ліку. Мы учора, калі ў закрытым рэжыме абмяркоўвалі гэты ролик, узнікла ідэя ўвогуле зрабіць серыю падобных відэа, дзе, магчыма, будуць адлюстраваны яшчэ нейкія мірныя бакі жыцця падчас перыяду магдебургскага права ў Віцебску. Яшчэ трэба азначыць, што тут ўсё ад здымкаў да музыкі гэта нарадзілася ў Віцебску, і нам вельмі актыўна дапамог гурт «Восьмы дзень», который з'яўляецца аўтарамі музыкі, якраз, которая гучыць у промо-роліку. Добра, і ўсё ж такі да майго пытання, чаму магдебургскае права? Чаму, напрыклад, не юбілей княжання Альгерда ў Віцебску, так? В наступным годзе. 17 стагоддзя ж увогуле вельмі мала вывучана у нашай айчыннай гісторыі. Яно пазбаўлена вельмі шмат увагі, і там рэканструктарскіх клубаў, которые займаюцца 17 стагоддзям, таксама не шмат. І у мінулым годзе было вырашана, што мы маем цудоўнае свята, цудоўную ідэю, і чаму б яе не развіваць і не папулярызаваць. Я, напрыклад, ездзіў на тым тыдні ў Менск да Мікалая Плавінскага ў цэх жывой гісторыі, і разам з даследчыкам нашым беларускім Максімам Макаравым мы распавядалі акурат пра унікальнасць Віцебска ў 16-17 стагоддзі, пра яго рыцарскае права мяшчан, пра наданне магдебургскага права Віцебску, якія тут былі перыпетыі, і гэта вельмі суперсклад гісторыі. Давайте, можа, патлумачым нашым гледачам, каб крыху быць у тэме рыцарскае права. Да, у 16 стагоддзі і да пачатку 17-го да надання магдебургскага права Віцебск знаходзіўся ў абсалютна унікальным становішчы. Віцебскія мяшчане мелі амаль шляхецкія правы. Яны за нясенне ваеннай службы атрымлівалі землі і атрымлівалі, напрыклад, у горадзе нейкія там маглі, напрыклад, гнаць самагонку. І гэта таксама, бо гэта быў вельмі вялікі... Чаму, Макар, гэта першае, пра што ты сказаў? Важны эканамічны чыннік развіцця. Да, і з вось такіх вось нейкіх, скажем так, незямельных феодаў, але дзеянняў атрымлівалі права за удзел у вайне, вось гэтыя дзеянні здзяйсняць. І гэта было абсалютна унікальнае становішча. І не толькі ў Віцебску, але, напрыклад, у Суражы, у Свят і Веліш. Таксама вось гэтыя тры мястэчкі, яшчэ былі... Так званы... Зноў гэта ўсё побач. Да, і гэта сітуацыя для Вялікага княства Літоўскага была унікальная. Нават як бы ў даследаваннях некаторым называюцца віцебскім мейскім правам, да? Максімам Макараў, пры прыклад. А ўвогуле... Гэта віцебскі прывілей, віцебскае права. Так, ўвогуле проста, сам праект «Магдебургскі Віцебск», ён узнік як ідэя пераасэнсавання падыходаў да папулярызацыі гісторыка-культурнай спадчыны Віцебска. Таму што у нас вельмі актыўна транслюецца тэма Віцебска горада мастацтваў, Уновіса, Марка Шагала. І зараз яшчэ пачала актыўна апошнія гады тэма з князем Альгердам развівацца. Але па сутнасці у нас такія гістарычныя прабелы вельмі сур'ёзныя, і цэлыя стагоддзі яны выпадаюць з нейкай публічнай актыўнасці ў Віцебску. І дата ёсць, дзякуй Богу, у нас ёсць магчымасць дакладную дату вызначыць, калі быў нададзены прывілей 17 сакавіка 1597 года. Нават жа знайшлі яго. І
вельмі простая рэч сабраць нейкія гістарычныя краязнаўчыя актыўнасці, накіраваны якраз на папулярызацыю гісторыі віцебскага гэтага перыяду. Ну, прабачце, я бачу афішу, і што гэта будзе? Гэта будзе як нейкая лекцыя, як нейкая сустрэча. Ну, як вы зробіце так, щоб было гэта цікава? Ці ў ратушы нават будзе рэканструкцыя? Будуць смальцы біцца. Не зусім. Ну, у гэты раз крышку па-іншаму, да. Было вырашана, як у мінулым годзе гэта было зроблена цэльным блокам на 2 дні, то ў гэтым годзе вырашана зрабіць шэраг падзей, каб гэта было расцягнута па часе, але ўсе яны будуць прысвечаны. Бо гэта не будзе толькі ў адзін дзень праведзена. Як на афішы проста пазначана. Да, гэта проста пачатак. Гэта адкрыццё. Напрыклад, мы будзем у духаўскім кругліку напрыканцы месяца рабіць выставу, прысвечаную Магдыбургскому Віцебску па нашаму праекту «Віцебская харугва», который займаецца рэканструкцыяй 17 стагоддзя. Што будзе на выставе? Строі, узбраенне трошачку новых там рэчаў, которые робім, і харугва сама. Ну, там выстава будзе не дужа вялікая, але такая інфармацыйна насычаная. Можа, дадзем нейкай там тэарэтычнай інфармацыі, каб гледачы маглі яшчэ пазнаць пра гісторыю ўвогуле, як гэта звязана з магдыбургскім правам і як гэта звязана ўвогуле з гісторыяй Віцебшчыны. Але пачынацца ўсё будзе з чаго? З 17 сакавіка у пятніцу ў 16:00 у гарадской ратушы будзе ўрачыстая прэзентацыя праекта «Магдыбургскі Віцебск», дзе будзе агучана інфармацыя пра ўсе плануемыя мерапрыемствы запланаваныя, пра тыя актыўнасці, да которых могуць далучыцца як простыя гараджане, так і даследчыкі гісторыі віцебска таго часу. Будзе упершыню выстаўлена копія прывілея 1597 года магдыбургскага права ў Віцебску. Дагэтуль не выстаўлялася з фонду Вахма. І будзе прэзентавана копія падрабязная чарцяжа месца Віцебск 1664 года. Это все адбудзецца у будынку новай ратушы, альбо у новай частцы ратушы. Там мы якраз прэзентуем промо-ролик, мы прэзентуем, я так уже раскрыю таямніцы, ёсць у планах Канешне, трэба ж зацікавіць уже. У планах усталявання памятнага знака Магдыбургскаму Віцебску. І якраз нашы дызайнеры дарабляюць гэты праект, который у пятніцу кожны можа назіраць. У пятніцу гэта будзе праект ці ўжо нават гатовы знак? У пятніцу мы не сможам усталяваць знак. Гэта справа не аднаго дня, на шчасце і на жаль. Што за знак, які ён будзе? Па памерах. Па памерах. Значок. Чаго? Дзе? Зараз, насамрэч, пакуль рана агучваць інфармацыю, но вось ідэя Дениса Юрчука, віцебскага гісторыка, супрацоўніка управлення ідэалагічнай работы культуры або выканкама, не прыдумваць ровар, а скарыстаць тым, што вядома і тое, што ўжо зроблена. У краязнаўчым музеі ў ратушы стаіць герб Віцебска, который калісьці вісеў на ратушы. І ёсць ідэя яго пераасэнсаваць і менавіта на аснове гэтага герба зрабіць, усталяваць памятны знак якраз віцебскаму магдыбургскага часу. І натуральна, што гэта ўсё трэба сур'ёзна папрацоўваць, і ў тым ліку з міністэрствам культуры, і з управленнем архітэктуры, і шукаць у тым ліку сродкі. Но я могу сказаць, што адна з мэтаў увогуле Магдыбургскага Віцебска як праекта, гэта рэалізацыя супольных ініцыятываў. І мы спадзяемся, што менавіта гараджане, як калісьці адчувалі адказнасць у 17 і 18 стагоддзі па развіццю горада, яны у тым ліку далучацца да рэалізацыі праекта, у тым ліку і фінансава. Таму што на ўсе больш-менш бюджэтныя рэчы у рамках праекта мы будзем абвяшчаць краўдфандынг і будзем заахвочваць людзей далучацца, каб яны адчувалі, што гэта не проста чарговыя шыльда. Ну і зноў-такі гэта разам зрабілі. Так, а што кожны мог казаць, што вось бачыш, там ссылка. Там ёсць мой рублік. А вы сапраўды, а што значыць вось гэтыя словы пра тое, што ў 17 годзе адчувалі неабходнасць... Стагоддзі.
стагоддзя, прабачце, стагоддзя адчувалі неабходнасць у падтрымцы і развіцці горада. Што гэта значыць? Падаткі толькі ці сэнс жа магдыбургскага права тым быў, што Віцебск атрымаў права на самакіраванне. Гэта значыць, што там Войт і рада горада, ну, як бы яны, зважаючы думкі людзей, там кіравалі, напрыклад, і падтрымлівалі інтарэсы ў першую чаргу горада, а не феадалаў, якія хацелі, напрыклад, там свае інтарэсы прасоўваць, там ці не кароны княжскай. То есть, ну, горад атрымаў права сам распараджацца там і падаткамі, і нейкімі там сваімі дзеяннямі, і незалежным быць у гэтым плане. Ну, напрыклад, калі на сучасны час браць вось там знакамітыя ж гэта там тэмы з некаторымі там забудовамі Віцебску. Вось іх бы, напрыклад, калі гараджане сказалі не, і ўсё, і пытанне было бы, напрыклад, знята, бо гэта самакіраванне гараджане вырашылі так. І ну іхнае там, напрыклад, рашэнне не можа быць уже аспрэчана, бо ну і плюс, калі, напрыклад, браць тое ж там 17 стагоддзя, 18 стагоддзя, то кожны гараджанін павінен быў удзельнічаць, напрыклад, у аднаўленні замкавых пабудоў, замкавых збудаванняў, бо яны мусяць... Суботнікі тады яшчэ. Ну, і кірмашы праектаў таксама тады з'явіліся. І вось гэты чацвер, які ўсё было ўжо... Няма нічога новага. Яны за гэта атрымлівалі прывілеі ў тым ліку за нясенне тых жа вайсковых павіннасцяў на карысць горада, і па-другое, гэта было ў іх інтарэсах. Ну, то есть ты разумееш, што горад развіваецца. Калі ты не будзеш гэта рабіць, горад не будзе развівацца. Ці прыйдуць там якія-небудзь таварышы і падпаляць усё. Ну, гэта той самы, калі не ты, то хто, так? Добра, якія яшчэ мерапрыемствы? Я вось гляджу, мне вось Уладзь ужо даў тут такі план. Я гляджу, што ўжо проста ведаю, нашым гараджанам вельмі палюбіліся вось гэтыя экскурсіі, фэст экскурсаводаў, калі можна бясплатна пахадзіць з экскурсаводам па горадзе, даведацца шмат чаго іншага, напрыклад, як Мікалай Півавар, які ідзе і за ім натоўпам проста народ ходзіць. Гэта будзе, я так. І нават не адзін дзень. Ну, фэст экскурсаводаў, ён традыцыйна ў Беларусі праводзіцца 17-18 красавіка, але ў гэтым годзе вось арганізатары вырашылі зрабіць 22-23. І паколькі мы хацелі гэты фэст экскурсаводаў у Віцебску прысвяціць менавіта тэме магдыбургскага Віцебску, то мы іх угаварылі зрабіць як бы у нас асобнай часткай, каб гэта было ў фармаце фэст экскурсаводаў, але ў іншую дату, каб гэта было больш гучна, скажем так. У мінулым годзе я магу сказаць, што за тыдзень да фэста у нас не было ніводнай экскурсіі запланавана. І літаральна за дзень, ну, я разумею, мы там разумелі, што ў Віцебску, акром там экскурсій, которые мы можам самі там правесці, альбо там Макар можа правесці, я там ці хто-небудзь яшчэ, і нічога не будзе, мы просто за дзень абтэлефанавалі ўсе дзяржаўныя установы, музеі і папрасілі іх далучыцца да фэста. Це было зроблена літаральна хвілін за 40. І потым аказалось так, што ў Віцебску было праведзена экскурсій больш, чым ва ўсіх абласных цэнтрах разам узятых. Мы спадзяемся, што ў гэтым годзе таксама далучацца як бы экскурсаводы і музейныя супрацоўнікі, музеі ўвогуле, у тым ліку да фэста экскурсаводаў. Но фэст экскурсаводаў будзе прысвечаны толькі магдыбургскаму праву вось гэтай тэме. Глядзі, тут такая рэч, што мы вельмі шмат спрачаемся са спадаром Валером Шашановым, намеснікам дырэктара Віцебскага абласнога краязнаўчага музея, бо ёсць натуральна навуковы падыход. Калі мы бярем магдыбургскі Віцебск, гэта фактычна 1597-1772. Вось, перыяд за выняткам 20 год, калі права магдыбургскае забіралі ў Віцебску. Але мне падаецца, што сам праект, ён шырэйшы, ён накіраваны на пераасэнсаванне гісторыі Віцебска не толькі ў гэтых храналагічных рамках. Натуральна, што мы не будзем у магдыбургскі Віцебск уключаць, у фэст экскурсаводаў уключаць асобную гісторыю пра Уновіс, пра Марка Шагала, зноў ж такі, бо яны ніякім чынам не звязаны з гэтай тэмай, але мы напрыклад, сможам распавядаць пра архітэктуру, которая была пабудавана ў гэты перыяд, альбо пра тыя ж нейкія гістарычныя падзеі, якія былі ў гэтым часе, і пра традыцыі.
Да, і про традиції, які вийшли якраз з гэтага перыяду. То есть мы не абмяжоўваемся храналагічнымі, да? Мы абмяжоўваемся выключна логікай, да, максимум. Ну, а экскурсоводы зразумела, што патэлефанавалі ў музеі, і як адбіралі, скажем, тых людзей, якія гэтыя экскурсіі будуць праводзіць, ці проста на даверы, скажем так. Ці нейкая ўсё ж такі акрэслена тэма была, што так, экскурсіі вось толькі такі. Ці ўсё ж такі ў кожнага свая аўтарская, ён мог проста рабіць такую аглядную экскурсію, не так ужо Я могу сказать, паглыбляючыся? Мы уже с 2011 года я провожу, я являюсь координатором феста экскурсовода Витебского, что абсолютно на доверие это все будуется, потому что есть некий пул людей, зацікаўленых у развіцці. До таго ж вядома, в прынцыпе, там плюс-мінус хто якімі ведамі валодае, што ён можа правесці на якую там тэматыку. Ці вельмі шырока, ці хадзіць, кантраляваць, там, дашліце мне сцэнарны план, калі ласка. Што будзем чакаць ад Варгінторна? Што пакажа клуб? У рамках увогуле. Ну, вось я ўжо казаў, што вось выставу, можа, яшчэ будуць якісь імпрэзы, але мы паглядзім на гэты конт. Ці будуць турніры нейкія, якія, ну, звычайна, да, там дзе-то хлопчыкаў яны вельмі вабяць да сябе, калі там такія дзядзькі суровыя, вусатыя, з мячамі. Можа быць. Мы пакуль што тут проста, прынамсі, распачынаецца фестывальны сезон, і зараз будзе вельмі цяжка збіраць для гэтага людзей. Ну, можа, ў рамках там, як бы ў наступны там месяц, напрыклад, у рамках гэтага праекта будзе, ці ўжо падумаем гэта на наступны год зрабіць яшчэ паступова, каб было такое развіццё. Бо, ну, думкі за турнір насамрэч ёсць, але трэба будзе да гэтага рыхтавацца ўжо асобна і вельмі моцна. Тут турнір проста рабіць такія рэчы таксама упіраецца троху ў фінансаванне. За свой кошт зараз не ўсе гатовы паўдзельнічаць там з іншых гарадоў, напрыклад, там ці нават з іншых краін. Краудфандинг. Жаданне, думаю, было б. Тут, насамрэч, ужо некае больш спонсорства, чым краудфандинг, потому что это не проект, это больш такая серьезная рэч. Ну, адкажыце, калі ласка, вось калі скончыцца гэтае свята, у апошні дзень усе едуць на шашлыкі? Свято не скончыцца ніколі. Выкрэсліваем. Па закадру, так, гаражане скидываюцца і з гары. Гаражане скидываюцца. Краудфандинг. Насамрэч, я могу вось сказаць, да, калі вяртацца да нейкіх там планаў, то есть планаў вельмі шмат. Ну, як бы зараз это все абмяркоўваецца з аддзелам культуры гарвыканкама, з зацікаўленымі установамі, у тым ліку аддзел адукацыі, тому што ёсць жаданне далучыць да праекта не толькі там дарослую аўдыторыю, але і дзяцей. Дарэчы, абмяркоўвалі. У Віцебску няма, напрыклад, такого курса, як віцебсказнаўства. Да? Ёсць нейкія гурткі пры школах. Калісьці было такое ў Оршы, здаецца. Так, і ну, калісьці былі гурткі, таму зараз нават ёсць некаторыя там краязнаўчыя гурткі, але як бы спецыфічны нейкі там спецыяльнага прадмета па гісторыі Віцебскага няма. І гэта вельмі як бы ускладняе сітуацыю, таму што той, хто не ведае сваю гісторыю, як вядома, мусіць себе паўтараць зноў і зноў. І мы, напрыклад, хочам ініцыяваць правядзенне творчага конкурсу сярод школьнікаў, як малодшай школы, так і старэйшай. І маляванчага ў тым ліку. Так. Вось тое, што мы казалі, працягваць ўсё ж такі навучальную установу, пачынаючы са школы. Ёсць ініцыятыва там правесці, напрыклад, конкурс нейкіх гістарычных краязнаўчых эсэ сярод старэйшых школьнікаў і там конкурс малюнкаў на тэму гісторыі Віцебска. Як выглядалі там? Не тэмы там Магдыбургска, а гісторыі Віцебска. Просто Магдыбурскі, ось чаму Магдыбургскі Віцебск? Это адна з, ну, это фактично пік развіцця горада, да, потому что наданне Магдыбургскага права Віцебску надало вельмі моцны штуршок. І эканамічнае развіццё, і культурніцкае развіццё. Ось, і каб там некаторыя там гістарычныя падзеі кшталту там войнаў, альбо там спаленняў, там руйнавання замкаў, да, то цалкам верагодна, што Віцебск зараз быў па статусе не горш там за Мінск, за Вільню, там і гэтак далей. Так. Ну і апошняе, літаральна у нас парачку хвілін засталося, я просто гляджу. Заснаванне штогадовай ганаровай прэміі за папулярызацыю мінуўшчыны Віцебска. Што за прэмія, гэта ўжо будзе ўручэнне ў гэтым годзе? Глядзі, мы ў мінулым годзе была такая ідэя ўвогуле. У нас няма, напрыклад, ніякай такой сур'ёзнай
неважно, на дзяржаўным узроўні ці там на грамадскім узроўні, пазнакі тым людзям, которые актыўна папулярызуюць віцебскае мінулае. Вось. А таких людей шмат, і хочацца, конечно, каб про іх ведала не вузкая аудыторыя даследчыкаў. Сімвалічны аб'ект зрабіць, который будзе. І просто я думаю, што будзе прыемна у тым ліку тым даследчыкам пазначыць іх унёсак. Вось. І зараз мы фармуем якраз паважэнне супольным садзелам культуры Віцебскага гарвыканкама. Вось. І магчыма, у ідэале гэта 10 чэрвеня, конечно, на юбілей, на дата атрымання мейскага права 1564 года. 10 чэрвеня? Так, магчыма, у ідэале, конечно, альбом на Дзень горада. Плануецца. Вельмі хочацца. Медальку. Да, хочацца просто, каб гэта была сур'ёзная падзея, да, і яна была штогадовая. Вось, там кшталту гістарычны Оскар Віцебску, разумееш. Добра, спадзяюся, што ўсё гэта спраўдзіцца, уже часу у нас, на жаль, няма. Поспехаў, здароўя, канешне, каб усё гэта рэалізаваць. Это вось Уладзь сядзіць тут хворы, да, а ўжо тут пару дзён, а ўжо трэба пачынаць гэтае свята. Поспехаў і, я думаю, зацікаўленасці з боку першую чаргу моладзі і таксама устаноў, каб яны не баяліся і не думалі, што іх гэта не тычыцца, але таксама прымалі актыўны ўдзел, таму што ўсё ж такі ад нас залежыць, наколькі цікавым будзе жыццё ў нашым горадзе, і не толькі цікавым, але і прыгожым наш горад будзе рабіцца таксама і для турыстаў, і для нас. Дзякуй, што прыйшлі. Зараз не сыходзьце, давайте паглядзім спачатку чалавека, які ходзіць такі па вуліцах нашага горада і ўжо стаў такой мясцовай славутасцю. Ён весяліць і весяліць. Это Александр Крынман патрапіў у тэлек. Друзья, порой даже весной, в такую прекрасную пору, нам жутко одиноко. А вот представьте, что вы оказались на необитаемом острове, и вам можно кого-то с собой взять и выбрать прям кого. Давайте узнаем у жителей нашего города, как бы они поступили. Пойдемте. Если бы вам все-таки пришлось оказаться с кем-то на необитаемом острове, с кем бы вы предпочли оказаться на этом острове? С мужчиной. Хороший ответ. С любым? Нет, с настоящим. С настоящим? Настоящим мужчиной. Слушайте, настоящий мужчина — это вот какие критерии? Он должен быть живым, что? Ну, то есть живой мужчина, настоящий. Сильный, заботливый. Вот если бы вам довелось оказаться на необитаемом острове, вот прям довелось, и можно было выбирать с кем бы вы там оказались? Не с ним? А вы? С ней. С Богом. О, классный ответ. С родителями. С семьей, конечно. Со всей семьей? Да. Если бы вам довелось оказаться на необитаемом острове, но можно было выбрать одного человека, с которым вы там оказались, кто бы это был? Мужчина. Любой? Нет, интересный. Интересный, который может вас завлечь как-то, да? А вот какой мужчина для вас является интересным? Это вот его какой-то интеллект определяет, или его красота, мужественность, или что-то еще, чувство юмора? Что вам нужно? Что самое главное в мужчине? Например, умение водить трактор на необитаемом острове. Если бы вам довелось оказаться на необитаемом острове и можно было выбирать с кем, кого бы вы выбрали? Вон его. Кореша? Да. Конечно, с женщиной. Как без женщины можно... А вот говорят, что вот одни женщины эти уже задрали, вот, понимаешь? Неправда, Хочется нормального мужика, пообщаться с ним, там, если что, кокос достать. Выбор-то один все равно. Ну да, тут без этого никуда. Да. Один вам вопрос. Если бы вам довелось оказаться на необитаемом острове и можно было выбрать с кем бы вы оказались там? И говорите, что со мной. А можно с вами? Можно, пойдемте. Что? Довелось бы тебе, Александр, оказаться на необитаемом острове. Но можно было выбрать одного человека. Одного. С кем бы ты оказался там?
Ну, Смотрит жена. Значит, ну, просто это банально. Если все выберут жену, может быть что-нибудь... Ну, тут, видишь, тут надо не прогадать с полом, потому что, ну, чем же Да, заниматься? что подумают. Да. Мгм, да. Я думаю, что надо что-то такое экстраординарное, понимаешь, что-нибудь, может быть, из былых времен. Может быть, какой-нибудь Мерлин Монро? Мерлин? Ага. Слушай. Все, хорошего дня. Пока. Наверняка у вас, уважаемые телезрители, закрался вопрос, кого бы я взял с собой на необитаемый остров. Ну, конечно же, свою единственную, ненаглядную, драгоценную, самую красивую улыбку. Ну и семью. Всем пока. Вось такая цікавая размова у нас сёння адбылася, і таму, шаноўнае спадарства, калі ласка, прапануйце свае ідэі, як стварыць нашае жыццё ў нашым горадзе больш насычаным, яскравым, вясёлым і цікавым. Ну а больш яскравым, насычаным і цікавым гэты вечар для вас зробіць гурт Тип-Тоу. Прэм'ера песні ў вечарнім Віцебску. На сёння гэта ўсё, развітаемся да заўтра. Пакуль. This is so crazy. Now I'm going to change anything. I'm very happy, could be better, and it's amazing. Now I'm going to change anything. Do you see my eyes light up every time when I look at you, look at you? Do you see how I'm climb up every time when I look at you, look at you? Please stay with me a little time.